Пра што перажывае Лукашенка і чым ён ганарыцца, як аблажаліся яго спецслужбы, а таксама якую небяспечную хваробу хаваюць беларускія ўлады. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Як і чакалася, Лукашенка сёння прыляцеў на сваім верталёце ў Барысаў. Галоўнай мэтай яго візіту стала прадпрыемства па вытворчасці пажарнай і аварыйна-выратавальнай тэхнікі. Пачаць сустрэчу Лукашенка вырашыў з жартаў. Это сердце предприятия «Конструкторское бюро». Добрый день, ребят. Так что одни мужики у тебя здесь? Здесь да. Женщин не берешь. К сожалению, Странно. так случилось. Случилось? Я думал, ты специально это Так делаешь. случилось. Праўда, прычыны такога добрага настрою Лукашэнкі тлумачацца проста. Прадпрыемства, куды ён прыехаў, вельмі паспяховае, таму і абышлося без традыцыйных крыкаў, павучанняў і ўсяго такога. Замест гэтага Лукашенка даў загад чыноўнікам усяляк ісці насустрач і аказваць любую патрэбную хуткую дапамогу. Мы же постоянно, ты это чувствуешь, паримся, постимся, вот все министры гвалтом кричат. Программы. Какие программы? А что нам выдумывают чего-то? Ну, космическую ракету мы не будем изобретать, она нам не нужна, так же? Абсолютно. Но у нас море есть таких школ и производств, как твои. Ну так давайте будем их развивать и вкладывать инвестиции. Я с вами целиком солидарен. Затым ён выступіў перад рабочымі, і тут ужо панеслася. Я предупредил всех своих врагов и друзей и соперников. Если только вы наступите вот на линию государственной границы, где я служил там и так далее, ответ будет мгновенный. Я не буду смотреть ядерное оружие или еще какое-то. Заўважна таксама, што Лукашэнку вельмі напружваюць чуткія версіі, якія ходзяць пра яго і расійскую зброю ў Беларусі. А асабліва ён бесіцца ад размоў, што яму забаронена ўжываць тую зброю без дазволу Масквы, ці што ніякіх ракет у Беларусі на самай справе увогуле няма. Ну, я сюда ввез ядерные боеголовки, не один десяток, чтобы вы знали, многие пишут, да, это шутка, никто ничего не увез. Везли. А то, что они говорят, что это шутка, значит, они прозевали. Они даже не заметили, как мы сюда их завезли. Пра сваю самастойнасць у пытанні выкарыстання ядзернай зброі Лукашенка паўтарыў ажно некалькі разоў і кожны раз даваў усё новыя і новыя дэталі. Разместим и нацелим их. Вы, наверное, заметили, что мое условие Путину было одно. Цели определять будем мы в Беларуси, не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку, не дай бог, если это нужно. Но цели будем определять мы. Согласился. А пасля ён перайшоў і да іншага набалелага пытання – свайго васальства, якое ён упарта адмаўляе. Мы должны свою судьбу определять сами. И никого здесь внутри быть не должно. Вот многие кричат, вот Россия тут оккупировала. Послушайте, не со мной. Никто тут никого не оккупировал. То, что они нам помогают, спасибо. Праўда, пасля пытання пра падзеі ў Сірыі настрой у Лукашэнкі трохі сапсаваўся. Ён нават згадаў цэлы ланцужок сваіх так званых сяброў, некаторыя з якіх скончылі вельмі кепска. І вядома, што Лукашенка пра іх канец добра памятае і хоча таго ці не, але задумываецца і пра свой. Это была величина. Хафиз Асад – это величина. И вот вы заметили, Хафиз Асад, потом Саддам Хусейн в Ираке, это все там на востоке, Муаммар Каддафи в Ливии, Фидель Кастро на Кубе. Я их хорошо знал. Это были крепкие люди. Напрыканцы ж Лукашенка з вялікім задавальненнем паўтарыў, што меў рацыю падчас кароны, а таксама падзяліўся сваім дзіўным рэцэптам здароўя. Поэтому я вас подталкиваю, вот марафон единства идет, я вас подталкиваю на улицу. Не можете бегать, ходите. Не можете ходить, бегайте. Надо заниматься собой, чтобы не ходить в аптеках, чтобы потом не париться. Еще какой-нибудь вирус нам подкинул. Поэтому мы оказались правы. И я в этом плане рад, что вы наконец-то поняли, что батька был прав тогда. Пра
Правал беларускіх спецслужбаў. КДБ выпадкова выдаў двух сваіх супрацоўнікаў, адказных за стварэнне спіса беларускіх тэрарыстаў. Гэта дазваляе паглядзець на твары і біяграфіі асобных спецслужбістаў. Гаворка ідзе пра дакумент, які афіцыйна называецца спісам асобаў, датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Туды ўносяць не толькі небяспечных злачынцаў з груповак, прызнаных светам тэрарыстычнымі, але і палітвязняў і праціўнікаў рэжыму Лукашэнкі. Напрыклад, у спісе ёсць стваральнік праекта «Беларускі гаюн» Антон Матолька, палітычны аглядальнік Юрый Дракахруст, журналістка Вольга Лойка, дарадца Ціхановскай Франак Вячорка і шмат хто яшчэ. Цяпер жа КДБ апублікавала гэты спіс файлам, які захоўвае метаданыя пра яго стваральнікаў. Першы з іх пазначаны як Алексей Праворотаў. Па звестках праекта Digital Intelligence Team яму 40 гадоў. Пасля школы ён атрымаў вышэйшую адукацыю, а паралельна працаваў на мінскім заводзе «Шасцярэнь». Цікава таксама, што ён доўгі час працаваў і ў галіне адукацыі. У 24-й гімназіі ў Мінску, ва ўпраўленні адукацыі адміністрацыі партызанскага раёна сталіцы, у гуманітарна-лінгвістычным і радыётэхнічным каледжах, а таксама ў Мінскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце. Пасля 2012 года Праворотаў перайшоў працаваць ва ўпраўленні КДБ па Мінску і Мінскай вобласці, якое ў базах называецца вайсковай часцю нумар 53890. Другі персанаж яшчэ больш цікавы. Чалавека, які пазначаны як аўтар апошняга змянення спіса тэрарыстаў, завуць Александр Антанович. Гэта 51-гадовы ўраджанец Мінска, які доўгі час жыў ва ўкраіне. У 1997 годзе ён атрымаў беларускае грамадзянства. У Антановича ёсць службовы і дыпламатычны пашпарты. Ён выходзіць з элітнага падраздзялення КДБ. З 90-х, як мінімум па 2006 ён працаваў ва ўпраўленні ваеннай контрразведкі КДБ. Гэтае ўпраўленне займаецца, цытата, «абаронай узброеных сілаў ад знешніх і ўнутраных фактараў, якія ўплываюць на здольнасць выконваць задачы і падтрымліваць баявую гатоўнасць войскаў». Карацей кажучы, гэта тая частка КДБ, якая сочыць за вайскоўцамі. Але не пазней за 2016 год Антанович змяніў спецыялізацыю і перайшоў на працу ў цэнтральны апарат КДБ. Невядома, што цяпер уваходзіць у спектр задач Антановича, але відавочна, што ён займаецца ў тым ліку і рэпрэсіямі супраць беларусаў. Вядома, што ён некалькі разоў лятаў па дыпламатычным пашпарце ў розныя краіны Еўропы. Напрыклад, у Германію, Францыю, Украіну, Польшу, Аўстрыю, Літву ды Латвію, а ў 10-х і 11-х гадах ездзіў па службовых справах у Ліван. Хобі ў спецслужбіста таксама ёсць. У вольны час Антанович займаецца паляваннем. 18-гадовая дзяўчына зняла вясёлае відэа пра свайго хлопца-міліцыянта. І ў выніку ўсё скончылася кепска, і цяпер канал сілавікоў апублікаваў відэа яе затрымання. Добрый день. Вы сняли видеоролик, порочащий честь и достоинство сотрудников органов внутренних дел и выложили его в ТикТок. Вам необходимо приехать с нами в территориальный орган внутренних дел для составления административного протокола. Одевайтесь, пожалуйста. Што дакладна было ў тых роліках, невядома. Выглядае, што яна здымала жартаўлівае відэа пра свайго сябра альбо хлопца, які служыць у міліцыі, бо канал сілавікоў піша, што той міліцыянер з яе ролікаў быў знаёмым дзяўчыны, а не сваяком. На адным скрыне з відэа дзяўчыны бачны надпіс «Менты нам не кінты», а на другім нічога незвычайнага, проста кармлю мянта ў сябе дома, каб ён не забраў мяне ў малпоўню. Па якім артыкуле затрымалі дзяўчыну, на жаль, не ўдакладняецца. Беларускія ўлады, магчыма, хаваюць небяспечную хваробу. Апошнім часам у рукі журналістаў усё часцей трапляюць закрытыя дакументы чыноўнікаў і наглядных органаў, дзе гаворыцца пра падзеж буйной рагатай жывёлы ў Беларусі. Цяпер партал «Зеркала» піша, што прычынай праблем можа быць бруцэлёз. Для жывёл гэта захворванне часта смяротнае, але захварэць на бруцэлёз могуць і людзі. Прычым, калі на ранняй стадыі з хваробай чалавека лёгка справіцца, то без лячэння яна прыводзіць да разбурэння ўнутраных органаў. Цяпер крыніца «Зеркала» кажуць, што хваробу яшчэ ўлетку фіксавалі ў Магілёўскай вобласці, а ўвосені і на Віцебшчыне, але ў меншым маштабе. Інфармацыю пра рост захворвання пацвярджаюць і дакументы, якія «Зеркала» атрымала дзякуючы Белпол. З іх вынікае, што аб напружанай сітуацыі ў Магілёўскай вобласці загаварылі яшчэ раней, ажно ў пачатку 24-го года. Пра ускладненне эпідэміялагічнай сітуацыі ў сакавіку заяўляла і Мінздароўя у лісце, адрасаваным Міністэрству сельскай гаспадаркі і харчавання. Тады ведамства занепакоіў рост колькасці
колькасці хворых людзей. Бруцэлёз знаходзілі і раней, але выпадкі былі адзінкавымі. Напрыклад, за апошнія 6 месяцаў 23 года такі дыягназ у Магілёўскай вобласці паставілі ўсяго аднаму чалавеку, а за наступныя 1,5 месяцы новых пацыентаў было ўжо 11. Прычым, як менавіта заразіліся людзі, ведамству да канца не было вядома. Гэта мог быць і непасрэдны кантакт з хворымі жывёламі і ўжыванне ў ежу заражанага бруцэлёзам малака. Тады Міністэрства аховы здароўя праверыла, як у шэрагу гаспадарак і на бойнях вобласці выконваюць санітарныя нормы, і вынікі аказаліся незадавальняючымі. На адных прадпрыемствах людзей не забяспечвалі ў поўнай меры сродкамі абароны, а на іншых не працавалі душавыя, за чаго работнікі, якія кантактавалі з хворымі жывёламі, маглі далей распаўсюджваць інфекцыю. Але цягам года праблема працягвала нарастаць. У чэрвені нават прайшла рэспубліканская нарада на тэму своечасовай дыягностыкі і ліквідацыі бруцэлёзу жывёл, але разабрацца з ростам выпадкаў не ўдалося і да верасня. Таксама павялічвалася і колькасць захварэўшых людзей. Усяго з 13 снежня мінулага года па 2 жніўня 24 зафіксавалі 49 выпадкаў бруцэлёзу па ўсёй Беларусі. Большасць хворых была з Магілёўскай вобласці, 45 чалавек, яшчэ 3 пацыентаў у Гродзенскай і 1 у Віцебскай. Пасля, як і ў пачатку года, праверылі фермы і гаспадаркі і зноў знайшлі цэлы шэраг парушэнняў. Ці змянілася сітуацыя на цяперашні момант, інфармацыі няма. Махляры працягваюць разводзіць беларусаў, як старых, так і малых. Цяпер іх ахвярай стала 9гадовая дзяўчынка з Мінска. Ёй у месенджеры патэлефанаваў мужчына, які прадставіўся аператарам сувязі. Суразмоўца запэўніў малую, што ў яе вялікая запазычанасць на балансе тэлефона, і каб вырашыць праблему і схаваць сітуацыю ад маці, мужчына параіў дзяўчынцы знайсці грошы дома і перадаць кур'еру, які нібыта ўнясе іх на рахунак. Напалоханая малая так і зрабіла. Яна знайшла зберажэнні бацькоў і аддала жанчыне-кур'еру 5000 даляраў. Калі дарослыя даведаліся пра гэтую гісторыю, то адразу пайшлі ў міліцыю. Сілавікі нават змаглі знайсці і затрымаць тую жанчыну-кур'ера. Праўда, аказалася, што яна таксама стала ахвярай махляроў. 39гадовую жанчыну спачатку пераканалі ўзяць крэдыт, каб аплаціць запазычанасць, якой на самай справе не было, а пасля яе прымусілі выконваць і іншыя даручэнні. Мне позвонили мошенники. Представились, милиция, вас, угрожаем семье. Приедут там 10 человек, с милицией там, будут все забирать мебель, в шкафах будут смотреть, там деньги или не деньги, золото. Предлагали идти, в банк, чтобы кредит взять. Цяпер, падобна, няшчасная жанчына стане фігуранткай справы аб махлярстве ў буйным памеры, а гэта ад 2 до 7 гадоў. Дарэчы, грошы, якія ёй аддала малая, так і не вярнулі, бо кур'ерка паспела пералічыць іх свайму куратару. Але і гэта не ўсё. У гэтыя ж дні затрымалі яшчэ аднаго кур'ера, які працаваў на махляроў. 24гадовы хлопец паспеў акучыць 2 пенсіянераў. У пажылой жанчыны ён забраў 16,5 тысяч даляраў, а ў пажылога мужчыны 5000. Усе грошы хлопец перадаў пасярэднікам, але калі ён паехаў да трэцяй сваёй ахвяры, якая мусіла аддаць яму яшчэ 3000, кур'ера затрымалі сілавікі. Ён расказаў, што знайшоў такую падпрацоўку ў інтэрнэце, але ж ад крымінальнай справы гэтае тлумачэнне маладога чалавека не выратуе. Унікальная знаходка. Амерыканскі калекцыянер адшукаў пашпарт, выдадзены дыпламатычнай місіяй Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэты дакумент дапамог яўрэйскай жанчыне атрымаць візу да Амерыкі і, магчыма, пазбегнуць халакосту ў Еўропе. Пашпарт з нумарам 734-540 быў выдадзены на імя нейкай Куіны Лібінай 22 чэрвеня 1923 года тэрмінам на 1 год. Дакумент быў выдадзены ёй для таго, каб яна магла выехаць у ЗША. Мяркуючы па імені, жанчына была яўрэйкай. У дакуменце напісана, што ў Лібінай было 42 гады. Яна нарадзілася ў Харкаве і пастаянна пражывае ў Данцыгу, які на той час быў вольным горадам. Цяпер гэта польскі Гданьск. Але чамусьці па дзяржаўнай прыналежнасці жанчыну прыпісвалі да Беларусі. У графе службы, то бок прафесіі, пазначана «пры мужу». Ёсць нават і анкета, якую спадарня Лібіна запаўняла ў 1923 годзе для візы ў ЗША. Там пазначана, што жанчына збіралася пераехаць да сваёй кузіны ў Пітсбург, штат Пенсільванія. Ужо на наступны дзень віза была падпісаная. Пячаткі ў тым пашпарце сведчаць, што ён выдадзены надзвычайнай місіяй БНР у Берліне. Подпіс у дакуменце належыць Андрэю Бароўскаму, тагачаснаму кіраўніку місіі. Фактычна, гэты пашпарт з'яўляецца прыкладам таго, як беларуская місія зарабляла грошы на сваё існаванне, карыстаючыся сваім нявызначаным статусам і прадаючы ўсім ахвотным патрэбныя дакументы.
За ўвесь час яе працы было выдадзена каля 2000 пашпартоў, а асабліва актыўна іх выдавалі ў 1919-21 годах, калі нямецкія ўлады далі на гэта свой дазвол. Прычым уладальнікі такога дакумента маглі без перашкод жыць у Еўропе, атрымліваць візы на пераезд у Амерыку ці вярнуцца на радзіму. Што робяць беларусы зімою? Вы не паверыце, але збіраюць грыбы. Відэа свайго ціхага палявання выклала жыхарка Глузскага района. 8 снежня яна назбірала амаль поўны кошык зялёнак ці зелянушак. Гэта так званыя умоўна ядомыя грыбы. Некаторыя імі грэбуюць, а іншыя спакойна ўжываюць у любым выглядзе. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.